Калі мы не памятаем про наших герояў, не памятаем про наших ідэолагаў, про наши эліты, то у нашай нацыі няма будучыні. Мы помним о бароне, но мы не помним о крестьянах, которые кормили барона. А праўда такая, што большасць заўсёды нічога не цікавіць. Якія героі, ну а якія цяпер нам? Што яны нам для IT-краіны? А рабі, што трэба без сораму, калі гаворка ідзе пра новую Беларусь. Мы будем говорить про национальную Мы идею. живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем фармуляваць беларускую нацыянальную ідэю. Вядучыя ў студыі, як звычайна, Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Наш сённяшні госць. Мы для этого адмыслова приехали у Варшаву, и наш сённяшні гость, кіраўнік инициативы «Белорусская национальная память» Анатоль Михновец. Добрый день, Анатоль. Добрый день. Анатоль, белорусская национальная память. А что это такое? Вот национальная память. Это память нации ўсё, и ці что это? Беларуская нацыянальная памяць – гэта такая ініцыятыва, якая займаецца практычнай рэалізацыяй нацыянальнай ідэі, скажем так. А нацыянальная ідэя, на мой погляд, это тое, што яднае тых, хто памёр, хто зараз жыве, і тых, хто яшчэ не народжаны. І мы сутыкнулі з тым, што шмат якіх людзей, якія будавалі Беларусь, яны згубілись на гэтых паваротах гісторыі з-за таго, што ўвесь час Беларусь знаходзілась пад акупацыяй, войны, нашы нацыянальныя эліты знішчались, і мы не ведаем, дзе іх магілы, не ведаем, дзе іх спадчына. І вось мы паставілі сабе на мэту адшукаць магілы, адшукаць спадчыну, ушанаваць, і ось практычная рэалізацыя, на мой погляд, нацыянальнай ідэі. Бо калі мы не памятаем про наших герояў, не памятаем про наших ідэолагаў, про наши эліты, то у нашай нацыі няма будучыні. Як далёка, як глубока вы заходзіце ў пошуках нацыянальных герояў? Это там дагістарычныя часы? Ці вот які это перыяд? Ну, могу сказаць, як все пачалося. Пачалося з таго, што гэта яшчэ до таго, як аформілася як беларуская нацыянальная памяць. Мне заўсёды просто это цікавіла яшчэ ў Беларусі. А калі казаць тут у Варшаве, аднойчы я тут быў на дзяды, і все ідуць шанаваць магілы сваіх продкаў, но як мы тут фізічна знаходзімся, тут няма наших продкаў, і мы просто пачалі в інтэрнэце шукаць памёр в Варшаве, пахаваны в Варшаве, загінуў в Варшаве. І звярнулись таксама да Юрія Туронка, гісторыка нашага вядомага. Ён падказаў некалькі імёнаў, дзе яны пахаваны, мы пайшлі адшукалі этой магілы, і з таго пачалося. Ну, але калі казаць агульна, то мы шукаем тых людзей, ну, пра якіх варта памятаць, невядома з якой яны эпохі. Напрыклад, той же самы Константин Острожскі, які быў пахаваны в Кіева-Печерскай лаўре, падчас вайны яна была знішчана, зараз літоўцы з украінцамі аднаўляюць там надмагілле. Мы б хацелі знайсці яго парэшткі, калі это там магчыма. Там любая эпоха, любыя асобы, якія звязаны з нашай гісторыяй, якія будуць даваць моц, імпэт маладому пакаленню для змагання за Беларусь. Ну, а ўсё ж таки, вот як глыбока магчыма пайсці і адшукаць нейкіх герояў? Можна там у часы, я не ведаю, полацкага княства там нейкага героя знайсці? Наколькі гэта рэальна? Я думаю, што гэта рэальна, калі гэтым будуць займацца на дзяржаўным узроўні, калі гэтым будуць займацца інстытуцыі нейкія. У нас, на жаль, гэтым займаюцца аматары, гісторыкі, бо тая сітуацыя, напрыклад, з тым же самым Каліноўскім показала, што ўсім гісторыкам, хто займаецца тэмай, было вядома, дзе ён знаходіцца на горы Гедыміна, нават прыблізнае месца. Але пытанне не падымалось, таму што не маем сілы, не маем падтрымкі дзяржавы. І вось такая сітуацыя шмат чым, бо, напрыклад, мы адшукалі тут у Варшаве магілу нарачонай Кастуся Каліноўска, якой ён пісаў свае лісты з-пад шыбеніцы. Ну, падаецца, все іх цытуюць, чулі, што яна была там арыйска, чарнаброва, а дзе магіла невядома. І вось пошукі далі магчымасць. І вось справа з Магдаленай Радзівіл. Таксама такое імя, пра якое ўсе кажуць, мы ў 2008 годзе, здаецца, рабілі такі турнэ пошуковае па Еўропе. І заехалі в Швейцарію, Фрайбург, знайшлі эту магілу, сказалі, потым дыаспоры беларускай Швейцарыі, потым уже ось пачаўся ты далейшы працэс. Ці таксама, напрыклад, Баварыі был адшуканы помнік слуцкім паўстанцам, які беларусы, якія былі падчас вайны ў лагерах ДЗІПІ,
якія не ведалі, што іх заўтра чакае. У 48 годзе в гарах Баварыі, в Лютэнзеі мястэчкі паставілі помнік слуцкім паўстанцам. Я фото знайшоў у бібліятэцы Александра Нацана ў Лондоне, запытаўся, ці вядома, ці захаваўся гэты помнік, што з ім. Ён кажа, ну, з тых гадоў там ніхто не быў, бо людзі все выехалі. Вось мы паехалі, адшукалі, ён захаваўся. Потым уже пазней беларусы ездзілі з Бельгіі, яго аднавілі. Ці магіла Мікола Абрамчыка, прэзідэнта Рады БНР, які таксама забыты, бо в Парыжы няма беларусаў, там складаная была сітуацыя пасля яго смерці, крыўды там паміж раднымі і з яго сям'ёй. І мы губляем просто матэрыяльныя магілы, не павінны забывацца. Я магу прывесці прыклад, хто жыве ў Варшаве, думаю, сутыкаўся, як кожны год тысячы ці дзесяткі тысяч габрэяў прыязджаюць на месца варшаўскага гета, таму што для іх это героі. Іх возяць з Ізраіля сюды, таму што гэта, напэўна, адзінае гета, дзе габрэі паднялі паўстанне. Яны будуюць сваю нацыю на нацыянальных героях. І таму і наша нацыянальная ідэя, наша нацыя павінна будавацца на нацыянальных героях. Бо траўму нас хапала. Трэба памятаць пра герояў, якія тыя траўмы перамагалі, якія баранілі народ. А вы только героев ищете или вот вообще всех белорусов? Как? Ну, я лічу, што усіх мы не можам знайсці просто. Трэба працаваць па прыярытэтам, і калі, напрыклад, у нас ёсць такія вядомыя імёны, і мы не можам пра іх нічога канкрэтнага сказаць, ну, это крыўдна. Бо... А если бы у вас были возможности, извиняюсь, перебиваю, а вот если бы у вас были возможности, вот как много белорусов вот вы бы нашли? Да, вот, как бы. Вот если бы была у вас возможность разыскать всех белорусов и восстановить все их биографии. Ну, мы просто не будем гэтым займацца, таму што это трэба, каб сапраўды мець магчымасці. Магчымасцей няма, мы хочам сканцэнтравацца на прыярытэтах, на тых людзях, якія важны. Таму што в першую чаргу трэба шукаць галоўнае. Звычайныя людзі, яны таксама важны, за кожным хаваецца свая гісторыя, але это ўжо справа іх нашчадкаў. Ну, вот просто вы так говорили про вот ваш проект, и я подумал, что это такой проект бессмертия. Да, вот вы собираетесь сделать белорусов бессмертными. То есть ты белорус, да, и если ты причастен к Белоруссии, да, то что бы с тобой ни случилось, как бы там с тобой судьба не распорядилась, вот, где бы ни оказалась твоя могила, Белоруссия, да, вот как такой проект бессмертия, да, ты все равно к нему будешь как бы включен, и все равно о тебе будут как-то помнить каким-то образом. Так, конечно, нема неважных людей. Я могу просто прывесці прыклад, бо калісьці там 99-м, 2000 годзе мы таксама ў Беларусі шукалі людзей, хто был в Саюзе беларускай моладзі, в сталінскіх лагерях сидзел, там супраціве паваенным, там падчас нямецкай акупацыі в нейкіх такіх беларускіх структурах, записывалі іх успаміны. І вось мы, напрыклад, былі там в раёне Карэлішаў, і нас завезлі да аднаго дзядзькі, просто сказалі, што у яго ёсць розныя кніжкі, старыя газеты. І ў часе размовы там хата вельмі бедная, нават можа там падлога земляная, нешта такое. І ён кажа, што іх род, у іх ёсць сямейная легенда, што іх род паходзіць ад Палямона. Вы чулі, што, пра Палямона? Это рымлянин, які з Рыма прыйшоў сюды на Беларусі, ёсць такая легенда, там 400 год, там 500, там гісторыкі спрачаюцца. І вось чалавек у такой вёсцы кажа нам пра Палямона. У нас, мы былі вельмі здзіўленыя. Таму кожны чалавек можа насіць такую гісторыю, што трэба, каб ім займалі сваякі. Мы шукаем толькі лідараў. Таму што калі мы не памятаем пра лідараў, не клапоцімся пра іх, то будучыні няма. Вот зараз у нас шмат кажуць пра тое, што мы там IT-краіна, што нам трэба глядзець у будучыню, імкнуцца ў будучыню, будаваць там нешта, я не ведаю, там IT-Беларусь. Для IT-Беларусі, якая думае там толькі пра нейкія інтэрнэт-праекты, пра тое, як яны стануць там лепшыя ў свеце па IT-тэхналогіях, высокіх тэхналогіях, там гэтых парках высокіх тэхналогіяў, для іх, для гэтых камп'ютаршчыкаў, для этой нацыі камп'ютаршчыкаў, скажем так, навошта ім ведаць там пра Гедыміна, пра Астрожскага, пра яшчэ там шмат каго з былых герояў, якія героі, а якія цяпер, што яны нам для IT-краіны? Я думаю, што чалавек неабмежаваны павінен цікавіцца гісторыяй свайго народа, сваёй нацыі,
калі нават казаць пра нейкія такія IT-праекты, бо яны шмат што скіраваны на гульні розныя, якія будуюцца на гістарычных падзеях, там, на танках, там выдумваюць не нейкія там касмічныя танкі, а рэальныя танкі, якія былі, ці там візуалізацыя нейкіх бітв. Таму я думаю, што гэта цікава ўсім. Трэба ведаць пра Канстанціна Астрожскага, каб на прыкладзе яго зрабіць суперпапулярную камп'ютарную гульню. Я думаю, добрая кніжка ці добрая гульня адрозніваецца ад дрэннай тым, што яна пабудавана на рэальным гістарычным матэрыяле, а не на фантазіях нейкага чалавека, які проста не прачытаў ні адной кніжкі і там выдумаў нешта. Можна рабіць і фэнтэзі, але аристokraты адрозніваецца ад простых людзей якасцю. Вы вот опять упоминаете, у вас есть герои и простые люди, аристократы и простые люди. Я опять хочу повторить свой вопрос. У вас как-то оно очень какой-то очень такой феодальный проект получается. Мы помним о бароне, но мы не помним о крестьянах, которые кормили барона. Да? И мы помним о писателе, но мы не помним о читателях. Вот я еще раз хотел бы, предположим, что появилась какая-нибудь такая вот, не знаю, облако электронное. Макс зараз кажет вот об этом проекте, коли можно там вот зайти и отсочить цалкам увесь шлях, скажем, твоего деда, який воевал подчас Другой сусветной войны. И прадеда, и прапрадеда, и все, и в общем, все мое генеалогическое древо, которое включено было бы в генеалогическое древо всего белорусского народа. Я разумею, это, конечно, было бы добро собрать всю эту информацию, там, ДНК людзей, там, фото, там, зрабіць генеалагічныя дрэвы. Зараз шмат такія архівы робяць электронныя документы, дзе можна прасачыць сваіх сваякоў. Мы просто ім не канкуренты, бо мы займаемся практычнай справай, это пошукі на могілках. Бо я магу прывесці прыклад, вось мы ходзім на дзяды, на павонскія могілкі. І аднойчы просто мы ідзем стандартным шляхам, і адзін хлопец, які ўдзельнічаў в этом нашым шэсці, сфотаграфаваў стары помнік, потым расшукаў эту інфармацыю в інтэрнэце, і аказалось таксама нашчадкі магната беларускага. Просто, што мы пра яго там, не ведалі, не цікавілись, бо калі мэтанакіравана шукаеш штосьці іншае, то уже там на іншае не звяртаеш увагі. Это все можна рабіць, трэба толькі людскія рэсурсы. І зараз ёсць тыя магчымасці, слухачы Еўрарадыё, хто мяне чуе, могуць далучацца. І ёсць праекты, я ведаю, у Беларусі, дзе людзі адлічбоўваюць могілкі, все гэтыя помнікі, што там ёсць, імёны запісваюць, бо таксама яны знікаюць. Бо я яшчэ просто хацеў сказаць пра нацыянальную памяць, нашу ініцыятыву. Это не толькі пошук магіл, бо камусьці это, напрыклад, не цікава, але это і ўшанаванне наших герояў рознымі шляхамі, каб это было цікава. Мы рабілі роварныя рэйды, лыжныя рэйды, рабілі страйкбольныя гульні, там сплавы по речкам, поездкі. Бо ёсць такія месцы, дзе там нічога няма, ты не будзеш стаяць гадзіну каля этой магілы, расказваеш штосьці, а туды можна ехаць 7 кіламетраў на лыжах, як это, напрыклад, з радзімай Кастуся Каліноўскага ў вёсцы Мастаўляны. Мы столькі кажам пра Каліноўскага, а ў яго вёсцы Мастаўляны, дзе засталіся там кутныя камені сядзібы, нічога няма, ніхто туды не ездзіў. Вось мы пачалі гэтыя паездкі, але все равно это нема такого нейкого экшена, дзеяння, калі туды прыехаў, 5 хвілін пастаял. Рабілі лыжныя рэйды. Балаховіча ушаноўвалі на роварах. З Гайнаўкі, Белавежу, там, дзе загінуў адзін з братоў Балаховічаў, мы ехалі на роварах. Тут у Варшаве рабілі. В таком формате. Был у нас проект с Янком Філістовічем. Это такі дзеяч беларускі, радны БНР, які там 50-х годах десантаваўся ў Беларусь год, падполе змагаўся, быў злоўлены. І потым невядома, што там расстралялі, ці што з ім стала. І вось мы ўжо рабілі такую гульню, бо Александр Лукашук з Радыё Свабоды напісаў кніжку «Вяртанне нацыяналіста». І мы такую рабілі страйкбольную гульню «Вяртанне нацыяналіста», памяць пра яго змаганне, дзейнасць. Наколькі, на ваш погляд, все ж таки беларусам в агуле, не браць там людзям зацікаўленым, а менавіта в агуле, там цікава тое, што вы робіце. З аднаго боку, я разумею, я, да прыкладу, прыехаў неяк, прыгнаў машыну рамантаваць на гаражы, звычайнаму майстру. І ён так залез у яму, глядзіць машыну і адначасова расказвае мне пра тое, звычайны механік, якому стала цікава, яго радавод. І ён там, пасля таго, як там закрывае гараж пасля працы, ідзе ў архівы
і шукае там усе звесткі пра сваіх продкаў, дайшоў там до 15-го калена. Але такіх не шмат. Наколькі вот все-таки беларус сам у агуле цікава вот тое, чым вы займаеце, цікава увогуле наша далёкая гістарычная спадчына? Я думаю, што адсотак невялікі, але ён павялічваецца. Шмат каму цікава толькі яго асабістая гісторыя, і зараз з'явілася магчымасць шукаць в архівах інфармацыю, людзі складаюць радаводы. Ёсць людзі, якія цікавяцца таксама героямі, і вось паказчык того ажыятажа з перапахаваннем паўстанцаў, што шмат хто збіраецца ехаць, паказвае, што зацікаўленасць ёсць. Але, на жаль, асноўная маса скіравана на нейкія такія ўжо калі скандалы, ці там такая падзея стагоддзя ці дзесяцігоддзя. А такой больш штодзённай працы штосьці рабіць, гэтага няма, на жаль. Я да чаго гэта спытаўся. Вот вы кажаце пра тое, што нацыянальная ідэя, у прынцыпе, гэта вот, ну, такое вот спалучэнне гістарычнага усяго, сучаснага, ну, вот гістарычнай памяці. У прынцыпе, нацыянальная ідэя базуецца на гістарычнай памяці. Калі гэтая гістарычная памяць большасць беларусаў не цікавіць, то ці зацікавіць ідэя нацыянальная, якая грунтуецца на гэтай гістарычнай памяці? А праўда такая, што большасць заўсёды нічога не цікавіць. А праўда, і другі бок, і працяг яшчэ праўды такая, што арганізаваная меншасць заўсёды будзе кіраваць неарганізаванай большасцю. І калі вось мы паглядзім на нашы нацыянальныя эліты сённяшнія, паглядзіце, якія ў нас таленавітыя людзі. Ну, я маю на ўвазе наша беларуская грамадская супольнасць, там, паэты, мастакі, і хто з іншага боку стаіць, ну, сённяшняя, напрыклад, афіцыйная дзяржава. Людзі, якія не могуць нічога сфармуляваць, якія там перадзіраюць ідэі БНФ-а, там, не ведаю, 20-гадовай даўніны. І, на жаль, просто мы не арганізаваны, у нас гуманітарная праблема, мы не можам дамовіцца паміж сабой, нашы беларускія колы свядомыя. Тады б уже даўно сітуацыя іншая, сітуацыя б змянілась. Таму, калі атрымаецца так, што беларускія колы дамовяцца, тады зменіцца сітуацыя, на мой погляд, і у нашай нацыі ёсць будучыня, на сёння няма. Нацыі няма, і будучыні ў яе адпаведна няма, калі ў яе няма гістарычнай памяці, нацыянальнай, прычым гістарычнай памяці. Конечно. Вот про нацию поговорили, а вот, допустим, я рядовой белорус. И живу, как я живу. Вот какую пользу я получу от того, что я начну интересоваться своими предками, начну интересоваться, ну, там, своей деревней, своим регионом и, в общем, всем белорусским народом. І нацыянальнай гістарычнай памяці ўвогуле. Ну, то есть, вот зачем мне это? Я думаю, калі у нармальнага, здаровага чалавека ўжо запэўнены все патрэбы, ему ёсць дзе жыць, што есці, там, вырашана там нейкая будучыня, перспектыва, то чалавек уже пачынае цікавіцца там мастацтва і культурай, он хочет кудысьці паехаць, то есть уже падымаецца по той пірамідзе Маслоу вышэй. Таму я думаю, што все люди, мне хотелось, каб яны ішлі наперад, но, на жаль, прасцей каціцца ўніз в сённяшняй нашай дзяржаве. Але калі будуць перамены, я перакананы, што беларусы яшчэ шмат што цікавага да сябе даведаюцца і будуць шкадаваць, што не апыталі сваіх дзедоў, бабуль, сваякоў, бо героі жывуць побач з намі. Уже не раз мы былі в такіх сітуацыях, калі мы прыязджаем к нейкім людзям, і іхнія дзеці, внукі з шырока адчыненымі вачамі слухаюць расказ свайго дзеда, бабулі, і яны не пражылі ўсё жыццё з імі і не ведалі, што он удзельнічаў ў нейкіх гістарычных падзеях толькі таму, што ў людзей был ты страх расказваць, бо будуць праблемы іх дзяцей. И это беда нашего народа, и тому у нас вот эта проблема самая великая, я лічу, и формулирование национальной идеи, и наогул ситуации в краине, что была перервана пераемность поміж поколениями. Бо калі казаць про іншыя нации, там украинцев, балтийские краины, там Закавказье, там не было такого террора, не было такое знищено, застались тыя люди, якія прайшлі школу там дзейнасці в нацыянальных арганізацыях, нейкам супраціве, яны перадавалі свае веды, досвед, там яны былі вядомыя. А мы сутыкнулі з тым, вось, напрыклад, часе тых паездак нашых па Беларусі, што мы толькі сустракалі шэраговых удзельнікаў нейкіх структур, якія выжылі толькі таму, што яны, ну, нічога фактычна в жыцці не зрабілі, за гэта ім далі 25 гадоў, они адсядзелі в лагерях і захавалі в сваім сэрцы эту беларушчыну. Тыя людзі, хто сур'ёзна чымсьці займаўся,
яны былі ці знішчаны, ці проста так добра заканспіравалі, што іх ніхто не знайшоў і ніякія веды нікому не перадалі. Это самая наша галоўная праблема, што перарвана сувязь паміж пакаленнямі. Не перадаецца досвед, не перадаецца напрацоўкі нацыянальныя, і таму фактычна кожнае пакаленне пачынае ад пачатку штосьці фармуляваць, як мы вельмі часта бачым, зараз прыходзяць нейкія маладыя людзі, там, не ведаю, грамадскую дзейнасць, палітыку, яны кажуць, это все провалили ранейше, они ничего не разумеют, не ведают, вось мы ведаем, мы зараз все зробим. Ну и часто оказывается, что выніку таксама нема. Я працягну от гэтую вашу думку. Глядзіце, я перакананы, што калі вот, ну, пойдзем мы, скажем, там вечарам папіць піва ў бар які-небудзь вот з палякам, да прыкладу, там ці з украінцам, ці нават з літоўцам, і пачнем размову там пра нейкіх нацыянальных там герояў там Польшчы, Украіны ці Літвы адпаведна, і калі я пачну абражаць іх, гэтых нацыянальных герояў там Польшчы, то я ад паляка атрымаю ўпысу, ад украінца тым больш. Можа і літовец нават набярэцца там как бы імпэту і тоже урэжа. А калі з беларусам пойдзеш і пачнеш там нешта там казаць там пра Каліноўскага, пра Гедэміна, пра Сапегу, пра Скарыну, то яшчэ там скажа, ну да, давай яшчэ па адной. Ну, есть, можа быць, нам трэба нейкіх там новых беларусаў завесці ў краіну. Ну, ёсць розныя беларусы. Я зараз все больш сустракаю. Я гавару пра шараговых, звычайных людзей. І палякаў не якіх-небудзь там выбітных, а звычайнага вот хлопца там з раёна. Слушайте, давайте я как бы усугублю этот вопрос. Не кажется ли вам, что белорусы слишком скромный народ для национальной идеи? Чтобы у тебя была национальная идея, вот как вот у поляка, там, и у литовца, и у украинца, ты должен быть сильно самовлюбленным. Украинцам нужно быть очень самовлюбленным, чтобы быть национально, как поляк, да? Вот. А белорус, он как бы он скромный. Он такой вот трезво оценивает себя и окружающий мир вокруг себя, и поэтому национальная идея для него как бы, ну вот, нет у него того жара сердечного для того, чтобы вот влюбиться в такое. Ну, ведаеце, это просто, я думаю, таксама праблема выхавання, як там в школе адукацыі, так і выхавання в сям'і. Тому што я магу прывесці свой прыклад, бо у большасці беларусаў все там бабулі ў вёсках. І калі я там пачаў цікавіцца нацыянальным рухам, там з 89-го года, там першыя дэманстрацыі пашлі, я там яшчэ падлетак, там 14 гадоў удзельнічаў, зразумела, летом там я ехаў да бабулі, там пачынаў все это расказваць. І моя бабуля казала эту шматвекавую беларускую мудрасць, якую, я думаю, большасці нашим беларусам кажуць, што передніх б'юць спередзі, задніх ззаді, трымайся пасярэдзіне. Вось калі людзей выхоўваюць в таком духу, ці калі я казал пра праўду, справядлівасць там, а мне казалі, газета «Праўда» в шапіку 3 копейкі каштуе. Вось, ну, такая калі такое выхаванне, бо, на жаль, ёсць праблема, і праблема у нас жанчыны значна мацнейшыя і лепшыя, чым хлопцы. І просто мы зараз скажем пра хлопцаў, хто будзе бараніць гонар Каліноўскага касцюшкі. Это праблема выхавання ў сем'ях, што мамы выхоўваюць маменькіх сынкоў, а не выхоўваюць ваяроў, ці не выхоўваюць годных людзей, якія ўсяго баяцца. Бо зараз я все больш читаю, што уже беларускамоўны чалавек это не той дрыщ в акулярах, а сур'ёзныя хлопцы там на сур'ёзных машинах, там в тактычных ботах, там, з бародамі. Ну, але вельмі часта аказваецца, як кажа Зміцер, што пры нейкай дыскусіі яны толькі пачынаюць там штосьці неўцямнае расказваць. І ёсць яшчэ такая праблема, што у нас акрамя Каліноўскага касцюшкі можа нікога не ведае. Бо я ўпэўнены, што наша нацыянальна свядомая там моладзь больш можа распавесці пра Бандеру, Шухевіча, чым пра Каліноўскага і касцюшку. Мы с этим сутыкнулись. Мы с этим сутыкнулись, калі, напрыклад, рыхтаваць было 150 гадоў паўстання Каліноўскага, і мы рыхтавалі мапу, прысвечаную паўстанню Каліноўскага. Мы зрабілі на базе Гугла мапу, дзе пазначаны месцы бітваў, там нейкіх падзей, што ёсць в друкаваных крыніцах, каб это пазначыць на мапу, як Гугла, як все карыстаюцца інтэрнэтам, і сутыкнулись з тым, што акрамя Каліноўскага ніхто нікога не ведае. І нават з такіх свядомых людей. Большасць. Я разумею, што спецыялісты ведаюць, але шырокія масы невядома. Таму это павінна быць адукацыя. У нас праблема, і ўздым беларускага руха быў толькі тады, калі перад гэтым была нейкая час магчымасць беларускай адукацыі, як мы ўжо, здаецца, раней там смяялі, што это магчыма было в 20 стагоддзі толькі пад нямецкай акупацыяй.
Вось адукацыя дае вынікі, што моладзь ведае, моладзь ганарыцца, і людзі далей ідуць рэалізоўваць пастулаты нацыянальнай ідэі. Я не буду сцвярджаць, што так яно і ёсць, але вось кажуць, што, маўляў, тыя ж самыя літоўцы, яны шмат што са сваёй гісторыі, ну, якую зараз яны выкладаюць, там, якую падаюць, там шмат што міфігілізавана. Міфамі, карацей кажучы, вот напомнілі, вот не было, нейкая там пустата была, стварылі міф гістарычны. І на гэтай падставе, каб даказаць, што мы там літоўцы, такая вон нацыя, у нас там яшчэ разам з дыназаўрамі па тэрыторыі гэтай там літоўцы бегалі. Можа, і нам трэба вот такое зрабіць? Я разумею, што ў нас дастаткова герояў, но, можа быць, там дзесьці іх знайсці, дзесьці іх выцягнуць на паверхню, а дзесьці вакол іх арэол міфічнасці стварыць. Я з гэтым цалкам згодны. І просто у нас ёсць героі, про якіх нават не трэба міты пісаць, а просто напісаць то, што яны зрабілі. Бо ось як мне цікавіць 20-е стагоддзе, супраціў, і Юрый Туронак займаўся гэтай тэматыкай. І он распавядаў, напрыклад, пра Янку Жамойціна. Он кажа, Джеймс Бонд – это хлопчик по параўнанню з тымі аперацыямі, якія праводзіл Янка Жамойцін. Ну, толькі адзінае, што он дзейнічаў в Абвере, и паспрабуй ты это напиши, потому что, на жаль, ну, такая была ситуация, что наши все белорусы змагались супраць Российской империи, там, супраць Советского Союза, и в очах сённяшняй афіцыйнай улады яны ворагі. Коллаборанты, да. Ну, я лічу, што мы не маем права называць наших беларускіх дзеячоў калабарантамі, тому што яны шмат хто не был грамадзянінай Советского Союза, і яны не здраджвалі ніякаму свайму народу. Яны просто спрабавалі выкарыстаць магчымасці гэтых акупацый шматлікіх для будавання Беларусі. І у нас все ёсць, просто яшчэ ёсць такая праблема, што трэба, каб людзі чыталі кніжкі. Таму што я кантактую з людзьмі, якія займаюцца кнігадрукам, і яны кажуць, што наклады па 200-300 асобнікаў, бо немагчыма надрукаваць больш па фінансавым прычынам. І таксама, што гэтыя кніжкі пакупаюць адны ж самыя людзі. На жаль, людзі могуць хадзіць в саколках з пагоняй, хадзіць на канцэрты, но не чытаць кніжкі і не ведаць шмат такіх рэчай, якія маглі б змяніць іх светапогляд, і яны б маглі больш, на мой погляд, чалавек, які прыходзіць в рух беларускі, на мой погляд, павінен змяняцца в лепшы бок і быць больш актыўным. Бо такіх, як кажуць, канапавых змагароў ці крытыкаў, якія ўсё крытыкуюць усіх, вельмі шмат. Але далучайце, змяняйце, тады ёсць перспектыва, бо так па-іншаму нічого не зменіцца. Слушайте, извините, вот вы оба говорите о белорусской национальной идее, и получается так, что она должна быть, примерно как у поляков. То есть она такая должна быть пышная, такая энергичная, такая вся давящая, доминирующая, да, самовлюбленная. А может, белорусам такой не надо? Может, белорусы — это первая нация в Европе, которой нужна скромная национальная идея. Она и нужна, но скромная. Без этого выпученных глаз и бития в грудь в себя. Просто я не ведаю, ці слово «пышная» — это правильная характеристика, но белорусы себе показали, калі мы любим рассказывать про розныя падзеі, яны просто на ўзроўні сусветных падзей, яны в першых шыхтах ідуць, можна прыводзіць, просто, на жаль, про наше змаганне ніхто не ведае. І таму, калі пра яго ведалі, как все ведаюць про ірландскую рэспубліканскую армію ці яшчэ што-нибудь, чаму ніхто не напіша про Аршанскую бітву, каб она гучала во всех мировых подручниках? Хоць кажуць, што ў вайсковых подручниках, вайсковых вучэльнях вывучаецца досвед Аршанскай бітвы. Я не ведаю, в якіх, все про это кажуць, но не кажуць в якіх. Я давно цікавюся, хочу это знайсці інфармацыю, бо таксама можа аказацца, што это ці Зенон Пазняк, напрыклад, казаў, што апозіцыя БНФ парушила калі тая сесія незалежнасці была, калі яны дамагліся, парушила все законы мирового парламентарызма, калі парламенцкая меншасць, 30 чалавек, смогла прымусіць парламенцкую большасць прыняць тыя законы, якія яны патрабуюць. Там розніца колькі 200 галасоў ці 170 галасоў. Яны прымусілі, таму што людзі стаялі на плошчы, таму што яны ведалі, што казаць, яны вялі перамовы, і праўда была на нашым баку, але
такая это праўда, это не аргумент, але што сапраўды нашы беларусы, нам ёсць чым ганарыцца, але мы просто пра это не ведаем сціпла. І я лічу, што нам сціпласці ўжо хопіць. Трэба быць, як хто прыдумаў гэты лозунг, беларусы шалёны народ. Трэба быць больш агрэсіўнымі ў добрым сэнсе гэтага слова. Бо калі ты будзеш сціплы, будзеш заставацца заўсёды ззаду. Знаете, я вот сейчас эстонцы выпустили новый фильм, вот, и я с большим удовольствием его посмотрел. Я был единственный, как бы, не эстонец в зале. Я так понимаю, не эстонцы этот фильм не посмотрят, потому что это, как бы, совершенно какой-то другой мир. Название у этого фильма я потом вам скажу. Это кукольный мультфильм для детей. Вот. И, в общем, там как бы вот весь сюжет о том, как трое детей, эстонцев из города приехали к своему дедушке в деревню, вот, для того, чтобы вот, как бы, их родители там оставили, они там должны провести целое лето. Так вот, никаких мифов, никакой героики в этом мультфильме не было, даже намека. Да, в этом фильме были свиньи, дедушка, который, в общем, как бы не хранитель знаний каких-то там сокровенных, там, да. Вот. А он, как бы, он такой грубый мужик, который постоянно напивается, ездит на тракторе, как бы, вся его одежда заляпана коровьими экскрементами, ну, и свиными экскрементами, и, по-моему, там еще были куриные экскременты. В общем, там очень много экскрементов, очень такого много странноватого для меня юмора. Так вот, что самое важное. Этим мультиком, ну, как бы, он хорошо идет, люди аплодируют, хохочут, там, как бы, это весело. Но при этом я представил себе, если бы такой мультфильм сняли в какой-нибудь славянской стране, особенно в Польше, то я думаю, вот если в России такой сняли, да, то это как бы просто был бы апофеоз русофобии. Я думаю, в Украине это был бы апофеоз украинофобии. У Польши, скорее всего, полонофобии. Белорусы бы тоже, наверное, бы обиделись, да? Ну, или не обиделись. Вот мне кажется, что вот эстонцев, да, вот у них как-то вот их вот самопонимание, оно как-то обходится без этих вот огромных таких гранитных стел, там, да, о том, что вот мы всех победили, мы самые лучшие. Мне цяжка каментаваць фільм, які я не бачу, але магу толькі магу сказаць тое, што беларускі народ знаходзіцца в іншай сітуацыі, чым эстонскі народ. Нейкія народы могуць дазволіць сабе здымаць такія фільмы. Ну, я не хочу нікога крытыкаваць, но таксама здымаецца шмат чарнухі, таму што складана штосьці прыдумаць таленавітае. Калісьці была мода на фільмы, дзе кідалі тартамі. Калі в фільме нікому не кідаюць твар тартом, это не фільм. Зараз трэба выкарыстоўваць нейкае смецце, бруд, каб людзі таксама нічога сабе. Таму, але я просто, што датычна Эстоніі, то я думаю, што сваю нацыянальную ідэю яны вельмі там пестуюць, і яна ў іх на ўзроўні, і просто магу для прыклада прывесці, вось, ну, за нацыянальную ідэю змагаюцца заўсёды, асабліва ў нас у ўсходняй Еўропе. Там был калісьці такі атряд Эрна, які на пачатку другой сусветнай вайны там з Фінляндіі ці са Швецыі высадзіўся, і каб страляць спіну адступаючым савецкім войскам, бараніць Эстонію. І вось, калі Эстонія стала незалежнай, кожны год адбываюцца манёвры памяці Эрны, на якую з'язджаюцца спецназы са всего света, там по 30 спецназов. І это ідзе вот пад... Яны просто, можа, адышлі ад нейкіх там сапраўды пампезнасці, але сваю гісторыю, сваіх герояў яны прадвигаюць усімі магчымымі шляхамі. Правильно я вас понял, что, в общем, такие мультфильмы, ну, что-то вот какое-то легкое отношение к себе, да, допускающие иронию, самоиронию, какую-то вот отсутствие такой свинцовой серьезности, оно появится у белорусов, когда положение вокруг улучшится, когда исчезнет эта опасность для суверенитета и вообще для существования белорусов как народа. Конечно, просто ведаеце, в развитых заходніх краінах я вот не раз утыкался с таким сцвярджэннем, что люди, іх таксама мала цікавіць палітыка, там, культура, ну, з такого шырагого чалавека. Вот цікавіць яго прафсаюз, каб ён бараніў яго правы. У нас просто мы размаўляем про нацыянальную ідэю, бо ёсць пагроза нашай, наогул існаванню нашай дзяржавы, Беларусі, нашага народа, нацыі. І таму мы зараз про это размаўляем. Калі у нас не будзе этой пагрозы, то я думаю, тады людзі будуць абмяркоўваць мультфільмы, там, прафсаюз і такія розныя іншыя рэчы. А зараз я лічу, што мы павінны мабілізавацца, бо мы згубім все. У нас гісторыя ўжо была такое, калі за высвятленне адносін мы згубілі Вялікае княства, потым Рэч Паспалітая таксама знікла, і
На жаль, 25 гадоў пад кіраваннем сённяшняга прэзідэнта мы таксама, можна сказаць, згубілі, таму што зноў стаіць старая праблема незалежнасці. Я вярнуся уже на заканчэнне нашай праграмы да вашых слоў пра тое, што, на жаль, нават нацыянальна арыентаваная моладзь мала чытае, і нават тыя кнігі там нейкія там навуковыя там даследаванні, якія ёсць па нашых гістарычных там нейкіх падзеях, нацыянальных героях і так далей, яны как бы не асабліва чытаюць, ну, за выключэннем там пэўнай невялікай колькасці. Але час такі. Можа, нам трэба вот тое, што мы хочам, вот вы хочаце данесці вот гэтай моладзі і не, можа, нацыянальна арыентаванай, там, пакуль яшчэ там не можа быць канчаткова свядомай беларускай, праз іншыя нейкія меседжы, там, праз якія-небудзь твіты, праз коміксы, праз нейкія вот фільмы. Безумоўна, было б добра, калі б Беларусьфільм на гэта працаваў. Але вот, можа быць, вот сучаснымі нейкімі метадамі, тэхналогіямі вот гэта ўсё перадаваць, а не навуковымі дакладамі. Так, і мы збіраемся это рабіць, як бы ёсць ідэі, таму я спадзяюся, это ўсё наперадзе. Просто галоўнае, каб была супраца, вось, як мы ўжо казалі, пра людзей IT, з гісторыкамі, якія ведаюць рэальны стан рэчы, ведаюць праўду, каб это сапраўды быў якасны прадукт. Таму што мы вельмі часта жывем у мітах, ось як зараз апошняе было абмеркаванне, што пра Аршанскую бітву, што там беларусаў было не столькі, расіян там не столькі, пачынаюцца там спрэчкі, але праблема ў тым, што мы дакладна нічога не ведаем, і давайце, калі мы хочам нешта рабіць якасна это. Каб потым нас не сказалі, што это все хлусня, это не мае ніякай вагі, ніякай гістарычнай праўды. Бо калі казаць нават пра Аршанскую бітву, дакладна невядома месца бітвы, дзе яно было. І яго трэба шукаць. За столькі гадоў мы таксама не змаглі, таму што ў тых людзей, каго это цікавіць, проста няма тэхнічных магчымасцяў. Яшчэ я проста хацеў сказаць, што, ведаеце, мы тут абмяркоўваем, што рабіць, і вось нацыянальную ідэю я хацеў сказаць на пачатку еще сам, што нацыянальную ідэю павінны фармаваць нацыянальныя эліты, сапраўдныя. Бо калі фармуюць псеўдаэліты, як вельмі часта бывае, і вы як журналісты, калі працуеце з людзьмі, ведаеце, як нашы палітыкі ці грамадскія дзеячы кажуць адно, робяць другое, таму у нас нічога не атрымоўваецца. І самыя тры галоўныя праблемы это ўсё нашего руха наперад. Это хлусня, верхі хлусяць нізам, а нізы ў адказ хлусяць ім. Няма салідарнасці, як бы пра яе не казалі. І трэцяе, што няма аўдзіта. Людзі, якія падманвалі ці выдаваліся за тых, якімі не з'яўляліся, надалей застаюцца в палітыцы, в грамадскай дзейнасці, і мы проста ходзім па колу. Пакуль не будзе такого очищения, пакуль не прыйдуць сумленныя новыя людзі, нічога не зменіцца. І як бы мы не пісалі, не фармулявалі, я думаю, што шмат якія пастулаты за гэтыя гады напісаны нацыянальнай ідэі, пачынаючы з лістаў Каліноўскага, там лістоў з падшыбеніцы Каліноўскага, Купала, Богданович, Гадлеўскі, шмат ёсць. Трэба зараз уже прымацца за рэалізацыю, прачытаўшы это і в коле аднадумцаў. Бо калі ў нас розныя хаўрусы з разнадумцаў, таму няма ніякага выніка. Я вот, дарэчы, уже на самае заканчэнне, перад тым, як задам кароннае пытанне пра ўсё ж такі сфармулюйце нам сваю нацыянальную ідэю, вот я зразумеў, вот пра хаўрус гэты, у мяне в эфіры былі, я запрасіў двух скульптараў, якія рабілі скульптуру помнік Гедыміну. І яны кажуць, а мы прыйдзем з гісторыкам. Говорю, сэнсе, якім гісторыкам? Кажуць, для таго, каб нам зрабіць помнік, каб ён адпавядаў гістарычным нейкім там дробязям ўсяго астатняга, мы кансультаваліся з гісторыкам з Акадэміяй навук. І прыйшоў малады хлопец, сапраўды гісторык, які расказаў, як ён скульптарам расказваў, які там павінен быць шалом, там, які павінен быць пояс, якая там кальчуга, якія там кольцы і гэтак далей. Я так падумаў, зараз вот з нацыянальнай гістарычнай памяццю павінна быць сапраўды такая сумесная праца ў нашай IT-краіне. Калі скажам, вось Анатоль раскапаў нейкія там звесткі пра нейкага гістарычнага нацыянальнага героя. Нейкі пісьменнік, хай сабе малады, не малады, такім сучасным словам апісаў нейкія падзеі.
тут жа сядзіць айцішнік-камп'ютаршчык, які на падставе ўсяго гэтага зрабіў новую нейкую гульню маштабную World of Гедемін. І увесь свет праз гэта ўсё дазнаецца пра нашу гістарычную памяць. Так, бо павінна прыйти маладая кроў в рух, там, в беларускую справу павінна ісці маладая кроў. На жаль, моладзь, на жаль, няма. Таму што ці не это робіцца не цікава, ці тыя людзі, якія, напрыклад, спрабуюць да чагосьці далучыцца, там, не маючы палітычнага досведа ці грамадскага, вони трапляюць пад рэпрэсіі, потым іх нідзе мы не знойдзем. І яны толькі адзін дзень мільгануць на сайтах і все. Вось просты прыклад. Можа, вы ведаеце мне, адкажаце. Тыя хлопцы, якія в кадэцкам класе з пагонямі зрабілі вось той знакаміты здымак. Дзе яны, што з імі? Ніхто не ведае. Я лічу, што гэтыя хлопцы таксама, напрыклад, павінны быць запрошаны на ўшанаванне. Проста іх за вось гэты іх здымак запрошаны на ўшанаванне памяці Кастуся, перапахаванне паўстанцаў ці на нешта іншае. Яны павінны быць ганаровымі гасцямі, таму што не гледзячы, што яны дзеці, можа, это был жарт, не жарт, но это паступак. І этого, на жаль, няма. Таму і няма моладзі. Не цікава, ці калі моладзь да чагосьці далучаецца, ідуць потым рэпрэсіі, і ніхто яе не абараняе, і яе няма. Такім чынам, на завяршэнне, вы можете сфармуляваць кароткай нейкай фразай, сказам вашу нацыянальная ідэя ад Анатолія Міхнаўца? Я лічу, што нацыянальная ідэя павінна рэалізоўвацца зараз, і таму лозунг можа быць просты, той лозунг паўстанцаў, каго любіш, люблю Беларусь, то ўзаемна. І гэта падразумевае тое, што мы пасля гэтага пароля, вітання, пачынаем разам рабіць беларускую справу. Таму што разгавораў уже было шмат, размоў. Трэба рабіць працу. Хопіць размоў, рабі беларускую справу. Так. Ёсць яшчэ, яна можа падацца кантраверсійна, але ёсць таксама такая фраза: рабі, што трэба без сораму, калі гаворка ідзе пра новую Беларусь. Дзякуй вялікі. Над гэтым трэба падумаць. Анатоль, вам падарунак ад Еўрапейскага радыё і наша партнёра кампаніі «Сымбаль-Бай», такі вось кубачак з нацыянальным беларускім малюначкам. Дзякуй вялікі. Анатоль Міхнавец, кіраўнік ініцыятывы «Беларуская нацыянальная памяць», Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце Еўрарадыё. Ідея X на Єврорадіо.